Пра хорары яшчэ. Вось у мяне таксама падобны шлях у дзяцінстве. У мяне першыя вось гэтыя DVD-дыскі, якія мае бацькі мне яшчэ куплялі, там вось менавіта хорары былі. Не ведаю, чаму так, ну там большасць усіх гэтых дыскаў гэта хорары. Ну, у мяне маці таксама любіць гэты жанр. І ў мяне ўсе фільмы былі пра зомбі. Таму, мабыць, у мяне такі сіндром качаняткі, што ну, ў прынцыпе, ўсё дзяцінства я ўзгадаваны на фільмах пра зомбі там і іншых. Ну, у асноўным пра зомбі, але таксама іншыя былі хорары. Гэта тэндэнцыя атрымліваецца. Ну так, так. Вось. І ну, калі я падрос і трошачкі там і гульні кампутарныя з'явіліся. І ў прынцыпе, упершыню, як я вось з Лаўкрафтам тым жа пазнаёміўся, гэта я гуляў у адаптацыю Call of Cthulhu. Была такая гульня старая у 2000-х, вось. Я чуў пра яе, але я не гуляў. Ну, я глядзеў там абзоры на яе, не давялося. Ну, для мяне тады гэта было проста жахліва запускаць гэтую гульню. Я там пэўны час не мог больш за першы гэты ўзровень прайсці. Я прасіў там аднаго са сваіх бацькоў, каб проста са мной побач пасядзелі, каб я мог проста зайсці там у нейкі пакой. А потым ужо неяк прынюхаўся і гульню прайшоў, і потым і кніжкі пачаў чытаць. Мне здаецца, вось Лаўкрафта можна чытаць з малых гадоў, там не ведаю, колькі мне было, 12, мабыць, яшчэ менш. Ну, это так. Лаўкрафт вельмі расшыряе сазнанне, так сказать, свядомасць раздувае нават. І калі проста вось гэтую чытаеш гэтыя словы ягоныя, гэтыя сказы, і у цябе нейкая карціна вымалёваецца ў галаве, калі ты гэта ўяўляеш, і проста вот пачынаеш адчуваць, што гэта за спінаю табе можа, бляха, гэта рэальна жутка. Ну, то бок, разумееш, ты просто там фокус Лаўкрафта ў тым, што ён не дае апісання таго, што там вось гэтага жаха. Ты яго дадумваеш, а дадумаць яго немагчыма, бо гэта такія маштабы, ну, гэта суцэльна вось гэтыя вселенскія маштабы сусветныя. Тым Лаўкрафт ён вельмі каштоўны менавіта гэта. Я хочу сказаць, што я ніколі не чытаў нікога, хто могуць гэтае проста паўтарыць. Тое, што мог рабіць Лаўкрафт. Вось гэтую атмасферу. Все маглі там напугаць, маглі напісаць нешта такое вялікае, там Кінг, напрыклад, Дзін Кунц. Ды насамрэч хапае пісьменнікаў, якія умеюць гэта напісаць. Але вось так, як гэта рабіў Лаўкрафт, я ні ў кого не бачу. Ну, там настолькі гэта унікальна. Гэта проста, як кажуць, must have. Так, па-першае, унікальна, арыгінальна. І ўвогуле сам world building, то бок гэта не проста нейкі хорар там на ноч паслухаць, каб потым не спаць. А там бачна, што чалавек ствараў цэлы сусвет у сваёй творчасці. І шматлікія ягоныя творы, у прынцыпе, не ставяць мэты нейкай там пужаць, гэта проста фантастыка. Вось той жа, напрыклад, у пошуках неведомага кадата. Вельмі дынамічны твор, вельмі проста такі сюррэалістычны, патрабуе вялікага ўяўлення, вось, фантазіі. А вось гэтым у тым і прыкол, што гэта ўяўленне, ты яго пачынаеш так як сутаргова шукаць, а яго не хапае, ты не можаш гэта ўсё ўявіць, і гэта і калбасіць ад гэтага. Ну, тут, блін, што ж тварыцца-то? Вось. Ну, вось гэта толькі ў Лаўкрафта ёсць, бо астатнія я чытаю, я гэта магу ўявіць. Кінга магу ўявіць, там, і я вельмі люблю Говарда, вось гэта, пра Конана ўсё, там, усё ўяўляецца, таму гэта добра. Вось, ты чытаеш гэта, і гэта кайф ты ад этого атрымліваеш, то, што ты можаш гэтага Конана нават проста вось убачыць.
І там ён апісвае нешта, ён апісвае такія жуткія рэчы, там жудасныя. І ты гэта ўяўляеш, гэта пугае. А такого Лаўкрафт ён робіць зусім інакш. Ён робіць так, як ніхто не рабіў. Вось гэта тое, што ён грае на тваім вось гэтым падсвядомасці, што ты не можаш проста дагнаць нават. У цябе аператыўкі не хапае, каб вось гэта вот зразумець тое, што ён напісаў. І ты, блін, сидзіш такі, блядь. Яно ж можа быць побач, яно ж можа быць, я можа наогул унутры сиджу. Вось. Лаўкрафт гэта круто. Ну, яго адна з галоўных ідэй у творчасці гэта непазнавальнасць сусвету. Таму вось гэтае пачуццё яно Гэта касмізм, ён гэта насамрэч я лічу вельмі правільная пазіцыя, таму што яна ад яе лягчэй. Ты просто як чалавек, калі прымаеш гэтую пазіцыю, што насамрэч усё не пазнаць і гэта немагчыма, і просто у нас ёсць абмежаванне, ты просто дыхаеш лягчэй, таму што фух, ну ок. Ну гэта кшталту таго, што а ты ведаеш, што недзе там ёсць квазар, і калі ён дакранецца табе, ўсё, не будзе жыцця. І ты такой а потым тебе кажуць, але ён так далёка, што просто там вось гэта. І ты такой, ну тады нармальна, хай там ён будзе там. І тое ж самае, я ж гэты момант я таксама заўжды карыстаюсь гэтым момантам у сваіх аповедах і там, у сваіх пісанінах, калі я пішу, я часцяком хапаю такія моманты, там нейкія з геалагічнай гісторыі кшталту там дзеі адбываюцца там у рахійскай эры. У меня ёсць такое. Альбо там упамінаецца нейкае там выміранне. Альбо там я просто пишу про скачок такі, што ў перспектыве там з'яўляецца момант, калі патухлі зоркі там. Ну гэта просто такое вось гэта я пераняў, дарэчы, у Лавкрафта. Але просто я гэта раблю по-свойму. Я, конечно, не хочу сказаць, што я раблю гэта вельмі ўдала. Як раблю, так раблю, больш буду рабіць, можа навучуся, як кажуць. Ну вось гэта так, это вось ад Лаўкрафта я ўзяў вось гэты пробу вось гэта паказаць нешта тое, што прынцыпіяльна ты не можаш не адчуць, не патрогаць, не дакрануцца, не нават просто прадбачыць гэта. І вось гэтая туманнасць, гэта сюррэалізм этого адбываючагася, ён мне прынамсі гэта вельмі спадабаецца. Я вось самае цікавае, мы з тобой дамаўляліся паразмаўляць пра Лаўкрафта, і я такі вось рыхтаваўся, а зараз просто я разумею, што ну я неяк такі страціўся просто Лаўкрафт, і я паплыў. Ну тут как бы вось так. Ну, у нас не тыя размовы, каб да іх неяк грунтоўна рыхтавацца. Вось, ну, Ну насамрэч, это для мяне вельмі эмацыйная такая штука Лаўкрафт. Я просто начинаю такую. У меня ўсё в галаве так мы круціцца. можам тэматычны які-небудзь стрым яшчэ зладзіць. Цалкам пра Ну, Лаўкрафта проста. можна ў перспектыве наогул нешта такое. Трэба будзе падрыхтавацца больш, каб я не плаваў. Так. Ну, у прынцыпе, вось тое, што ты зараз распавядаў пра тое, пра вось гэты ўвесь касмізм, мне здаецца, менавіта гэта з'яўляецца прычынай, чаму Лаўкрафта добра чытаць дзецям, там, падлеткам, каб зразумець, у прынцыпе, як сусвет збудаваны. Таму што вось гэта непазнавальнасць, маленькасць чалавека, мне здаецца, гэта такія рэчы сапраўды базавыя. На базовые яны дапамагаюць жыць насамрэч пры ўсім прыкладзе. Ну як мне здаецца, ну мне дапамагаюць. Я ж кажу, я таму і люблю хорар, то што яны нейкую альтэрнатыўку такому падыходу яны, то бок не альтэрнатыўка, яны якраз нешта такое яны таксама падказваюць, што а можа вот быць такое, а ты жывеш вось так, а яно насамрэч па-іншаму, і ты такой, блін.
Дык можа не ўсё так і кепска ў мяне. То бок для мяне хорар гэта такая штука, якая яна дадае аптымізму наадварот. Я скажу, я хорар гляджу, вось я пачытаў навіны, тое, што там кацапскімі бомбамі там разграмілі яшчэ там пару дамоў на Ўкраіне, там загінулі дзеці, там старыкі. Ты чытаеш гэта такі, слоў у цябе няма ніякіх. Потым наступная навіна, ты чытаеш там, што там у Беларусі старыкоў пасажалі на Крэсціна там за тое, што яны 4 гады назад там нешта дзесьці штосьці лайкнулі. Слоў няма, так? Потым чытаеш там, што на захадзе адбылася нейкая такая херня, якая паказвае ўсяму свету, як захад адарваўся ад рэальнасці. Слоў таксама няма. І ты такі, і ты садзішся, просто врубаеш нейкі такі ужаснік там, ці чытаеш Лаўкрафта, і ты разумееш, што ну добра, магло быць і горш. Ну, неяк так. Мог прыляцець Ктулху, так. Так, што такого. Слухай, працягвай. Не, я просто скажу, што хоррор і Лаўкрафт гэта ўсё такая просто форма тэрапіі, так што. Гледачы задаваць яшчэ пытанні, будзем на ўсё адказваць. Бабаці, які ў мяне кот. О, нарэшце, вось цяпер і ў Леслі з'явіўся у нас на стрыме кот, у нас на адным з папярэдніх стрымаў быў кот. Каты гэта тэма вечная. Так. У Лаўкрафта, дарэчы, быў таксама чорны кот, і ў яго была вельмі цікавая мянушка. Ну-ка нагадай. Ну, N-word, карацей. Ну, ён чорны быў. У прынцыпе, у Лаўкрафта ў творах часта каты гуляюць нейкую містычную важную ролю. Там вось у пацуках у сценах, там каты гэта першыя, хто заўважае ў прынцыпе, што нешта не тое адбываецца ў гэтым памесці. Там у пошуках неведамага кадата таксама там каты гэта цэлая раса з такіх сутнасцяў, пачвараў, якія там вядуць войны, захопліваюць тэрыторыі. Карацей, каты сапраўды гэта моцная рэч. Ну, это факт. Скампраментавалі сябе, гэта маргінес, якія зайшлі